Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої зернятки! З вами знову Смешка і час казки. Чуня. Знайомцеся. Чуня. Маленький парсючок. Ружовенький і смешны. Ён вельмі любіць купацца ды пранізліва вішчыць, калі маці выцягвае яго з вады. Як усе маленькія, Чуня любіць малако і духмяную булачку. Таму ён з задавальненнем снедае, выцірае рот сурвэткай ды кажа мамі: «Дзякуй». Як усе маленькія, Чуня любіць гуляцца. Таму адразу пасля сняданка ён выходзіць на падворак. Але што гэта? Сёння кавалачак зямлі падаўся Чуню надта цесным. Лапік неба надта маленькім, а тонкі праменьчык сонца недастаткова яскравым. Чуню было сумна. Тады мама, ой, а ў Чуні была вельмі разумная і добрая мама, сказала: «Табе сумна, малыш? Значыцца, ты ўжо вырас. Тут надта цесна ўжо для цябе». А потым яна завяла Чуню за брамку, показала дарогу і сказала: «Ну, ідзі». І Чуня пайшоў. Ён зрабіў крок, потым пайшоў хутчэй, яшчэ хутчэй і нарэшце пабег, што было моцы. Ён не ўмеў спяваць і нават не ўмеў як след рохкаць, таму ён проста вішчаў ад шчасця. Па сцяжынцы, па дарожцы крочу смела і спяваю, напяваю на хаду. Все таму, што цвёрда веру, што сяброў хорошых я сабе знайду. Вой, і раптам перад Чуням з'явілася кураня. Яно стаяла пасярод высокай травы і горка плакала. «Хру-хру, а чаму ты плачаш?» – запытаўся Чуня. «Чаму? Таму што я заблукаў», – адказала кураня. «Заблукаў? А што гэта такое?» – здзівіўся Чуня. Тут кураня таксама здзівілася і нават перастала плакаць. «Слухай, заблукаў. Ну, гэта азначае, застаўся зусім адзін і невядома дзе. Разумееш? Зусім адзін. І кураня пачало яшчэ грамчэй плакаць. «Хру-хру, ну чаго ты плачаш? Ну, ты ж цяперака не адзін. Я з табой», – супакойваў Чуня. Кураня сціхла. «Пі-пі, сапраўды? А мой дом?» «Ну, знойдзем мы твой дом. А ну, заскоквай!» І Чуня падставіў кураняці сваю спіну. Кураня разбеглася, падскочыла, і парсючок са сваім вершнікам весела пабег па дарозе.
куди? Куди? Вибігла їм насустрач куриця Пярестушка. Мама, гэта моя мама, узрадавалася кураня. Я заблукаў, мама, мне было страшна, я плакаў, а ён мяне знайшоў і прывёз, залапатала шчаслівая кураня. Ко-ко-ко, вы выратавалі маё дзіцятка, вы такі ко-ко-ко. Ну што вы, зусім засаромеўся Чуня. Прабачце, але мне трэба ісці. Чуня падміргнуў кураняці. Да пабачэння, маленькі. І Чуня скокаў па лузе, весела рохкаў, нюхаў кветкі і спяваў сваю песеньку. Па сцяжынцы, па дарожцы крочу смела і спяваю, напяваю на хаду. Всё таму, што цвёрда веру, што сяброў хорошых я сабе знайду. Гэй, цішэй ты! Пачуў Чуня зусім побач нечы незадаволены воклік. З-пад ліста лопуха глядзеў трусік, які адразу спадабаўся Чуню. І ён сабраўся падысці да яго бліжэй, але «Стой, не варушыся!» – загадаў яму трусік. Чуня спыніўся. «Чаго распеўся? Не бачыш, што я працую?» – строга запытаў яго трусік. А што ты робіш? – пацікавіўся парсючок. Я высочваю даўгавухую трусіху. Яна сыдзе, а я сцягну моркву. Зразумеў? Чуня нічога не зразумеў. Ты возьмеш без дазволу? Ага, хітра падмігнуў трусік. А чаму не хочаш папрасіць? Не дасць, катэгарычна заявіў трусік. Тады Чуня, не кажучы ні слова, накіраваўся да градкі, ля якой працавала даўгавухая трусіха. «Вітаю!» – ветліва пакланіўся ёй Чуня. «Ці не маглі б вы пачаставаць морквай майго сябра, калі ласка?» Трусіха усміхнулася, взяла 4 самыя прыгожыя вялікія морквы ды аддала парсючку. «Ешце на здароўе!» «Вялікі дзякуй!» Разам пракрычалі трусік з Чуням, шчодрай гаспадыні. «Ну што?» – запытаўся Чуня. «Зразумеў?» Трусік вінавата схіліў галаву. Чуня развітаўся з трусікам, а той доўга глядзеў яму ўслед, але раптам падхапіўся і крыкнуў. «А як цябе зваць?» «Вельмі проста! Чуня!» І парсючок зноў пабег па сцяжынцы, хутка перабіраючы маленькімі капыцамі, і спяваў песеньку «Па сцяжынцы, па дарожцы крочу смела і спяваю, напяваю на хаду. Всё таму, што цвёрда веру, што сяброў хорошых я сабе знайду». Гаў! Раптам нехта перарваў песеньку Чуні. Ля плота, на якім яшчэ не высохла фарба, Чуня убачыў сабаку. Ён быў вельмі злы. А перад ім,
Опусціўшы нос, вушы і хвосцік, стаяў шчанюк, увесь запэцканы фарбай. «Гляньце, ці ж гэта шчанюк?» У роспачы паскардзіўся сабака. «Гэта ж парсючок, сапраўдны парсючок. Гайда дамоў мыцца!» – загадаў шчанюку сабака. «Паслухайце!» – закрычаў яму наўздагон Чуня. Ён зусім не парсючок, парсючок – гэта я!» Але сабака на яго нават і не глянуў. Чуня пайшоў далей і ўбачыў кацянё. Яно стаяла ў місцы з малаком, спусціўшы ў яго і кончык свайго хваста. «Ты што, купаешся?» – здзівіўся Чуня. Кацянё аблізала рот, вусы, ды вельмі сур'ёзна адказала: «Не, я ем». Чуня весела зарохкаў. Але калі ўбачыў, што да кацяняці накіроўваецца грозны кот, адразу сціх. «Мабыць, гэта бацька кацяняці», – падумаў Чуня. А кот рашуча ўзяў сына за карак і выцягнуў з міскі. «Вось жа ж», – пагрозліва вымавіў ён, – «запомні, Мурза, чмякаюць, чмокаюць, лезуць лапамі ў талерку толькі парсюкі». Але прабачце, паспрабаваў умяшацца Чуня. «Толькі парсюкі», – цвёрда паўтарыў кот, нават не глянуўшы на Чуню. «Гэта няпраўда, няпраўда!» – выкрыкнуў Чуня, не жадаючы больш бачыць злога кота, пайшоў адтуль, куды вочы павядуць. Так ён і ішоў, апусціўшы галаву. Нечакана за кустоў пачуўся нечы піск. На лузе, спрабуючы штосьці адняць адзін у аднаго, пішчалі 3 качаняткі. Вось адзін з іх падставіў лапку іншаму. І тут з'явілася качка. «Карак! Спыніць бязладдзе, кавардак!» Грозна загадала яна і расцягнула качанят. «Што за парсючковы віскат? Усялякую дрэнь падбіраюць толькі парсюкі!» Не, ну гэта было ўжо занадта. Чуня выскачыў на сярэдзіну лужка і закрычаў: «А вы, дамоў, хутчэй!» вырашыў ён і пабег, нікога не заўважаючы навокал. Плачу не пачула мама. Яна падышла да сыночка, прысела побач, прытуліла да сябе і запыталася: «Ты стаміўся, малеча, так?» «Не», – у роспачы закруціў галавой Чуня. «Я не хачу!» «Чаго ж ты не хочаш?» – дапытвалася маці і гладзіла Чуню па галаве. «Я не хачу быць парсючком!» – адказаў Чуня. «А кім жа ты хочаш быць?» «Кім?» – задумаўся на хвіліну Чуня. Азірнуўся па баках, зняў галаву ўверх і ўбачыў птушку. «Птушкай!» «Ты хочаш быць птушкай?» – сміхнулася мама. «Але ж ты не ўмееш лётаць!» «Я?» Чуня заскочыў на лаву,
паспрабаваў паляцець, але грымнуўся на зямлю. Тады мама падышла і вельмі ласкава сказала: «Ну, калі ласка, я цябе вельмі прашу, заставайся парсючком, добра? Зусім не важна, хто ты. Важна, які ты. Ну, можа, ты ўсё ж застанешся парсючком?» «Заставайся, заставайся!» пачалі прасіць Чуню яго сябры. Даўгавухі трусік і жоўценькая кураня. Чуня вельмі ўзрадаваўся сябрам і пагадзіўся. «Згода, застаюся!» І ад радасці заспяваў: «Застаюся, застаюся парсючком я, як цудоўна быць заўжды самім сабой. І паўсюль на ўсе вякі ясна, што галоўнае не хто ты, а які». Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вами. До новых казачных сустрэч!